Віктор Михайлович Ганчаренко вядомы ў свеце як трэнер барысаўскай АБТ, а цяпер зборнай Беларусі. Але яго няпросты шлях да поспеху прайшоў праз Чарнобыль, страту роднага чалавека, шмат медыцынскіх аперацый і доўгую дарогу дамоў цёмнай ноччу 94-го. Вітаю, сябры! Вы на канале Таполі на полі, і сённяшні выпуск будзе прысвечаны лёсу Віктора Михайловича Ганчаренка да трэнерскай кар'еры. Паставце падабайку гэтаму выпуску, 20 падабаек, і я зраблю выпуск пра першы выступ БТ у лізе чэмпіёнаў. Віктор Ганчаренко нарадзіўся ў мястэчку Хойнікі 10 чэрвеня 77-го. Яго бацька Міхаіл быў інжынерам, а маці Кацярына Пятроўна працавала ў краме. Хлопчык меў старэйшую сястру Алёну. 26 траўня 86-го, калі мальцу Віктару было ўсяго 8 гадоў, сталася падзея, што назаўжды змяніла лёс усёй сінявокай краіны, у тым ліку і жыццё будучага галоўнага трэнера зборнай Беларусі. На Чарнобыльскай АЭС выбухнуў рэактар на 4-м энергаблоку. От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия. Разбурэнне рэактара прывяло да выкіду ў паветра велізарнай колькасці радыёактыўных рэчываў, што потокамі паветра сталі хутка распаўсюджвацца пераважна ў бок Беларусі. Наўпрасткі ад станцыі да Хойнікаў было ля 50 кіламетраў. Як прыгадваў беларус, ён быў у гасцях у цётцы. Да іх прыбегла незнаёмая жанчына, уся ў слязах, і пачала галасіць, што мы ўсе загінем, усе памром. Усхваляваны Віктар сеў на ровар і хутка паехаў да хаты. Ехаць было ўсяго кіламетра паўтара, але раптам узнялася пясчаная бура. Усхваляваны хлопец кінуў ровар і пабег. Але зрэшты розум перамог, ды ён вярнуўся за лесапедам. Дабраўся дадому, а там спакойная і усмешлівая маці дзверы фарбуе. Па яго словах, хлопчык добра запамятаў тое радыёактыўнае воблака, што несла ад станцый. Бацька Віктара Міхаіл быў ліквідатарам наступстваў гэтай аварыі. У першы тыдзень ён некалькі разоў ездзіў да рэактара і атрымаў дозу апраменьвання. Міхаіл Ганчаренко, магчыма, не да канца ўсведамляў, куды ён ездзіў, а пасля, як вяртаўся дамоў, на падушцы заставаліся плямы крыві. Частку святочных травеньскіх мерапрыемстваў скасавалі, але не ўсе. Віктор Михайлович прыгадваў, што галоўны ўспамін таго часу пасля аварыі гэта парады 1 траўня. Як людзі даставалі і разгортвалі чырвоныя сцягі. Не першага пяшчотнага лісця прыходзіць да нас гэта свята. Яшчэ не вылілася на вуліцы нашых гарадоў і вёсак кумашовая плынь першамая, а ён упэўнена крочыць па краіне і поступ гэты дзелавы. Святочная, урачыстая сёння вуліцы і плошчы беларускай сталіцы, асаблівы настрой у мінчан, яны ў чаканні першамая. У лёсе кожнага з нас лёс нашай краіны. Існуе і адваротная сувязь, пачэсна выконваючы свой абавязак, займаючыся паўсядзённымі справамі, мы ўпісваем новыя старонкі ў гісторыю савецкага народа. Мы набліжаем заўтрашні дзень. Але ўжо падчас дэманстрацый па шэрагах ішоў шэпт. Нешта адбылося. Гэтае адчуванне трывогі добра запамятаў Віктор Михайлович. Але дакладнай інфармацыі ніхто не ведаў. 14 траўня было агучана паведамленне, што нармалізуецца абстаноўка ў раёнах, прылеглых да Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. А напярэдадні у горадзе Хойнікі адбыўся таварыскі матч па футболе, у якім сустрэліся зборныя каманды Хойніцкага і Брагінскага раёнаў. З лікам 4-3 перамаглі футбалісты Хойнікаў. Тое лета пасля аварыі Ганчаренка правёў у лягеры ў вёсцы Лужасна пад Віцебскам без бацькоў. Гуляў у футбол і вудзіў рыбу на беразе Дзвіны. Калі вярнуўся дадому, тэрыторыя школы была заасфальтаваная. Потым Ганчаренка сам хадзіў у бок Чарнобыля. У адной частцы Хойнікаў у бок рэчцы жылі людзі, а на другой, бліжэй да мяжы, пачыналася зона адчужэння. Віктар прыгадваў высокую траву там і завыванне ваўкоў.
Тым не менш, Віктар на Прыпяці вудзіў рыбу, бо тая спускалася па плыні з чыстай зоны, і дазіметры нічога не паказвалі. Першыя паўгода сям'я шукала месца для перасялення, аднак потым бацька настаяў, каб сям'я засталася ў хойніках. Надалей, кожны год улетку Віктара зноўку адпраўлялі ў лягеры ў Гомель і Малдову, як дзіця ліквідатара наступстваў аварый. Асабліва спадабалася ў Малдове, дзе былі ў селе Плоп Дандушынскага раёну. Побач былі такія ж хлопцы, вудзілі рыбу, гулялі ў футбол і былі шчаслівымі дзецьмі. Недзе тады ж у 9 гадоў Ганчарэнка трапіў у футбольную секцыю, куды яго адвёў бацька. Хлопец літаральна дыхаў футболам, і ён займаў увесь яго вольны час. Не прапускаў ніводнай трансляцыі, а шчасце наступала, калі яны з бацькам бралі мяч і выходзілі на двор. У 93-м Міхаіла Ганчарэнка не стала. Маці Віктара плацілі пенсію як пацярпелай сям'і ад наступстваў аварыі да таго часу, пакуль яе сын і дачка не сталі паўналетнімі. У 94-м Ганчарэнка закончыў школу і ездзіў на прагляд у мазырскі клуб МПКЦ. Пасля сам дабіраўся дадому, але рэйсавых аўтобусаў не было. 20 кіламетраў з 60 Віктар праехаў з выпадковымі машынамі, а рэшту пешу. Выйшаў увечары а палове на 7, а без 23 прыйшоў. Ноччу сярод лесу у светлых джинсах. Апошні кавалак шляху уздоўж могілак, дзе быў пахаваны яго бацька. Пасля такой начной трэніроўкі Ганчарэнка 2 тыдні аднаўляўся, лячыў калена і не мог нармальна трэніравацца. Сябры пасля даціналі, што, маўляў, цяпер пасля прагляду з намі ўжо трэнавацца не хочаш. А Віктар наўпрост не мог нават ударыць па мячы пасля такой дарогі. Але тады ж у 94-м Ганчарэнка з'ехаў вучыцца ў Менск, ды жыў у інтэрнаце 4 гады. Гуляў на пазіцыі абаронцы за клуб вучэльні алімпійскага рэзерву у Юрыя Анатольевича Пышніка, аб якім я ўжо распавядаў у відэа пра Віталя Кутузава. У сталіцы Віктар часта трэніраваўся ў адзіноце, таму што іншыя дзеці не прыходзілі, асабліва зімой. Тады яны з трэнерам гулялі ў шахматы і мелі даўжэзную суперсерыю між сабой. Праз гадзіны паўтары зазвычай пераходзілі на пінг-понг, потым у трэнажорную залу, напрыканцы магла быць яшчэ і прабежка. А што яшчэ рабіць хлопцу далёка ад дому, акрамя як трэніравацца? У 98-м перайшоў у БТ, ды пераехаў на кватэру, дзе жыў разам з брамнікам Юрыем Жаўновым. Снедалі ёгуртам ды гарбатай, абедалі ў клубе, а на вячэру зазвычай варылі макароны з сасіскамі. Потым да іх у здымную двухпакаёвую кватэру на тыдзень падсяліўся Олег Конанаў, якому тады было ўжо за 30. Олег Георгіевич найперш зазірнуў у пустую лядоўню, адправіў мальцаў у краму па прадукты і запатрабаваў толькі мыць посуд. Цяпер гатаваў суп, боршч і іншыя нармальныя стравы толькі Конанаў. І гатаваў, дарэчы, вельмі добра. У дэбютным сезоне БТ ў вышцы у гульні супраць менскага Дынама Ганчарэнка атрымаў 2 жоўтыя карткі ды выдаленне ў сярэдзіне гульні. Ад сорму перад камандай за выдаленне амаль адразу хлопец збег з стадыёну. Барысаў саступіў 0-2 і пасля вяртання ў распранальню каманда знайшла толькі рэчы Ганчарэнка. Пайшлі разам з Капскім шукаць яго, зрэшты знайшлі. Хлопец правёў пад халодным вясеннім дажджом не меней гадзіны, плачучы ад няўдачы, бо каманда гуляла добра, а ён яе так падвёў у адказны момант. Каб жа цяперашнія беларускія футбалісты так адказна ставіліся да сваёй гульні. Зрэшты, Ганчарэнка гуляў добра, як і ўвесь той БТ. Віктар Міхалыч самааддана гуляў на пазіцыі абаронцы і любіў гуляць у падкатах, лёгка заводзіўся падчас гульні і не здаваўся ніколі. У дэбютным сезоне яны ўзялі срэбра, а праз год сваё першае золата. Пра няўдалы дэбют БТ ў Еўракубках разам з Ганчарэнка і Пунтусам ёсць відэа на канале. Чэмпіёнства БТ святкаваў у рэстаране Бярэзіна. Кутузаву падарылі як найлепшаму гульцу «Жигулі» 9. Вывезлі машыну наўпрост на сцэну.
Галоўны трэнер Юрый Иосифович Пунтус выдатна танчыў, святкуючы золата Барысава. Як прыгадваў Анатоль Капскі, у кутку ён заўважыў двух выхаванцаў пышніка – Кутузава і Ганчарэнка, што сядзелі і чысцілі чаркі. Кіраўнік хацеў абурыцца і надаваць ляпасаў абодвум, але тыя нават не п'янелі чамусьці. І Анатоль Анатоліч дараваў Палішукам. У той жа час барысаўская моладзь ціхенька піла квас. Пасля у складзе БТ былі яшчэ срэбра, бронза і зноў чэмпіёнства, новыя траўмы, аперацыі на каленне і аднаўленне ад пашкоджанняў. Пастаянныя падкаты дабілі калені хойнічаніна. Пры падкаце ён звычайна правую нагу выкідваў наперад і ўсёй вагой падаў на левае калена, якое пакутвала найболей. Да 25 гадоў абаронца перанёс 5 аперацый. 3 кастрычніка 2002 на трэніроўцы Палішук атрымаў разрыў крыжападобнай звязкі левага калена. Наколькі мне ўдалося разабрацца, пасля траўмы Віктор Михайлович яшчэ спрабаваў аднавіцца да наступнага сезону. Па рашэнні аб завяршэнні кар'еры ён прыняў на зборы у малдоўскім Тэрасполі, дзе пасля стыку у гульца пстрыкнула ў галаве. Усё, фініш, шчэ да прызямлення на газон. Ганчарэнка адразу сказаў трэнеру Крывушэнка, што болей не будзе гуляць у футбол. Ігор Мікалаевіч спрабаваў увечары з бутэлькай каньяку змяніць меркаванне Віктара, аднак, нават перакуліўшы чарку, Ганчарэнка не перадумаў. За барысаўскі клуб Палішук згуляў 82 гульні і забіў свой адзіны гол у вароты футбольнага клуба «Маладзечна». Падпішыцеся на канал, біце ў звон і пастаўце падабайку. 15 падабаек, і я раблю выпуск пра дэбютны сезон БТ у Лізе чэмпіёнаў разам з Віктарам Ганчарэнка у якасці гульца. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце каментар пад гэтым відэа. Ну а пакуль.